Хвала Христу, поважаемые телеглядачи, дорогие братья и сестры. Это телепрограмма «Радость Евангелия». Сегодня с вами буду я, ксёнц Марек Заневский, викарий парафии Движения Крыжа Святого у Лиди. Сегодня в костёле католическом мы переживаем 20-ю звычайную неделю. И Евангелие на сегодняшнюю неделю провокует нас задать себе такое питание – чому Ісус каже про розділення, коли Він у своїй навуці обвіщає супокой і згоду? Чому Він каже, думаєте, що я прийшов дати землі спокій? Не кажу вам не спокій, але розділення. А в іншому місці ми чуємо, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Дик, що тоді дає Христос? Супокойте розділення. І каб зрозуміти слови Єзуса сьогоднішнього Евангелія, варто поглядіти кожному з нас на відносини до нашої віри. Бо ключ до розуміння тих слов знаходиться у іншому виказуванні Єзуса, яке ми так само сьогодні почули. А менавіта, огонь прийшов я кинуть на землю, і як же хочу, каб йон уже розгорився. И давайте подумаем, как мы клопотимся про развитие нашей веры и чи соправдная она у нас. Коли она соправдная, то это значит, что в моем сердце она оживляется. Инакше кажучи, коли я практикую свою веру, то это в свою чергу робить ее живой и действенной. Вядома, что древо познается по плодах, так само и вера по ее выниках. И когда мы живем и дейничаем по воле веры, то наши поводины и учинки, которые из ее выникают, не будут обмежевываться только присутностью и поводинами у костёле, але нашей верой будет просякнуто все наше щоденное житё. И то, что промовляет Иисус у Божьем Слове, не застается только у межах стен костела, але мы спочатку примем науку Иисуса у свое сердце, а затем занесем огонь этой веры у своей семьи и у свое осяродье. Бо как любить Бога и ближнего, належит не только быть у костела подчас святой имши ти набоженствов, але эта любовь повинна быть перенесенная на плоскость нашего бытового життя у семьи, на праце, у школе, у отношениях с іншими людьми. И это той огонь веры и любови, про який сегодня каже нам Иисус. Огонь пришел я кинуть на землю, и як же хочу, каб он уже разгорелся. Милованные у Христе, мы не повинны быть пассивными верующими и чекать небесной манны. Нам треба дзейнічаць, нам треба постоянно робіць выбор, у глибині серця кажучи, «Вось я, Пане, слуга Твой, нехай станеться Твоя воля у моїм житті». Однак эту згоду з Божой волей нам треба підтвердити конкретними учинками, каб гэта наша вера була сапраўднай і моцнай. Не хопіць одной толькі декларації веры пасля святого Евангелля ці казання, треба, каб про яе сведчылі і так само нашыя учынкі. І вельмі часто здараецца так, што веруючы чалавек дзейнічае па пэўнай схеме, якую здзяйсняе амаль аўтаматычна. Бывае так, што ён нават і не задумваецца, ідзе ў касцёл, бо ўсе ідуць. І так па чарзе атрымоўваецца ў жыцці: хрост, першая камунія, шлюб, пахаванне, пастэрка, каляда, папялец, вялікдзень. И знов амаль усё паўтараецца. И мы часто не задумываемся над тым, у чым вогуле удзельнічаем. У выніку атрымоўваецца, што сапраўднага развіцця веры амаль нема. І гэта развіццё пэўны момант затрымалася на нейкім адным узроўні. І ўсё. А далей узрастання нема. Ёсць толькі нейкае замкнёнае кола. И добра, калі наогул не адбываецца нават деградацыя веры. Мы лёгка перадаем людзям знак супакою пра тое, простое, што працягваем ім руку ў касцёле. Гэта прыгожы жэст, але вяртаючыся ў рэаліі свайго жыцця, мы не заўсёды можам гэты знак супакою
перадаць нашым родным ці тым, хто з намі побач. Здаецца, і ёсць у нас гэты Христовы супакой, але бывае, мы не гатовыя ім падзяліцца. Ёсць над чым задумацца, бо гэта сведчыць аб тым, што нас яшчэ чакае вельмі шмат працы над сабою, над удасканальваннем нашай веры, а разам з ёй і любові ў адносінах да Бога і да чалавека. У чым заключаецца раздзяленне, пра якое кажа сёння Езус? Дарагія, мы жывём у свеце, які хутка развіваецца і імкнучыся наперад, але мае напрамак крыху іншы, чым той, які нам паказвае Хрыстус. Такое хуткае развіццё чамусьці аддаляе нас ад сапраўдных хрысціянскіх каштоўнасцяў. Зло, якое існуе ў свеце, вельмі часта надзявае маску дабра, каб лягчэй нас адвесці ад праўды. Грэх у сённяшнім свеце вельмі добра маскіруецца, каб зацерці межы дабра і зла. Праз тое, што чалавек паволі трапляе на іншыя шляхі, якія з'яўляюцца не шляхам збаўлення, а вельмі часта шляхам пагібелі. Такая сумная праўда рэалій гэтага свету. І мы вельмі хутка прывыкаем да выгодаў, якія нам сённяшні свет прапануе. Без некаторых нам зараз нават цяжка уявіць нармальнае функцыянаванне ў сваім жыцці, бо мы з імі зжыліся. Напрыклад, паспрабуйце са свайго жыцця выкрасліць мабільную сувязь і ўсе гаджэты з ёй звязаныя. Як нязручна мы сябе тады адчуваем. А колькі іншага існуе, што робіць з нас цывілізаванае грамадства сучаснасці. Аднак, калі мы зачароўваемся ўсімі гэтымі выгодамі, калі пачынаем іх ставіць на першае месца, то яны нас зманліва адводзяць ад евангельскага стыля жыцця. І ў той момант, калі Хрыстус ставіць перад намі патрабаванне веры ўнутры нас, адбываецца пэўнае раздзяленне. З аднаго боку, нам падабаецца той стыль жыцця, да якога мы прывыклі, а з другога, трэба шмат ад чаго адмовіцца. Перадусім ад таго, што па сваёй сутнасці не з'яўляецца добром для нас, а значыць прыносіць нам шкоду. І што ў такім выпадку належыць рабіць? Як бы не было складана, але трэба змяніць стыль свайго жыцця. А гэта нелёгкая справа, бо нельга пайсці на кампраміс са злом, калі ты абіраеш шлях веры. Нам трэба здзейсніць выбар, ці выконваць усе запаведзі, ці толькі тыя, што нам лёгка даюцца да выканання, або якія нам больш падабаюцца, ці дзяліцца нейкімі дабротамі з патрабуючым чалавекам, ці мэтанакіравана збіраць гэтыя даброты ў сваю скарбонку, ніколі ні з кім не дзелячыся. І гэтыя і падобныя выбары нас вельмі часта ў глыбіні душы раздзяляюць. Але калі мы зробім правільны выбар, адчуем у сэрцы спакой і згоду. Уваходзьце праз цесную браму, бо шырокая брама і прасторная дарога вядзе на згубу. А якая ж цесная брама і вузкая дарога, што вядзе да жыцця? Хрыстус прыносіць праўду збаўлення, якая ад нас чагосьці патрабуе. І каб верна выконваць наказы і пастановы Пана, кожнаму з нас патрэбна немала працаваць над сабою, каб праз клопат і самавырачэнне мы станавіліся падобнымі да сапраўдных хрыстовых вучняў 21-га стагоддзя. Мы ўсведамляем, чаго гэта нам каштуе. І калі мы адчуваем такога роду раздзяленне, то перад намі ёсць выбар або нічога не змяняць і весці стыль жыцця, які быў дагэтуль, або прыняўшы евангельскі радыкалізм, гэты свой стыль жыцця, дапасаваць да словаў Хрыста. Калі мы гэтых словаў не спалохаемся, калі не палянуемся зрабіць першы крок да перамены свайго жыцця, то ў нашых сэрцах запалае сапраўдны агонь веры, які мы праз свае ўчынкі будзем падтрымоўваць усё нашае жыццё. Не палохайцеся пераменаў, не бойцеся жыццёвых выпрабаванняў. Калі яны сустрэлі Хрыста, то і нас сустрэнуць. Але ўзіраючыся ў нашага Збаўцу, мы верым, што разам з ім усё гэта пераможам. Варта ў гэтай жыццёвай барацьбе
узяць у сэрца словы з другога сённяшняга чытання. Скінем з сябе ўсялякі цяжар і грэх, якія лёгка аблытвае нас, і будзем цярпяліва бегчы ў прызначаным для нас змаганні, гледзячы на Езуса, пачынальніка і завяршальніка веры. Дарагія браты і сёстры, няхай сённяшняе Божае слова узмоцніць у нашых сэрцах імкненне да дабра і міласэрнасці, дапаможа падтрымаць агонь Хрыста, які палае ў нашых сэрцах, а таксама дапаможа правільна адказаць на пытанне, пастаўленае на пачатку нашага разважання: што Хрыстус дае ў маім жыцці, супакой ці раздзяленне? Вялікі дзякуй за ўвагу. Хвала Хрыстун.